Морозы день за днем мацнели, каб сёння ператварыцца ў сапраўдныя калядныя. Такой температуры на вадохрышча ў Беларусі не было некалькі гадоў. Летась, напрыклад, людзі нават жартавалі на конт калядных маразоў. Надвор'е больш было падобнае на вясеннюю адлігу. Клімат псаваў і прыгажосць калядных купанняў. І вось сёлета рэабілітаваўся адразу за многія гады. Марына Севрьянова прайшлася з хрэсным ходам да купелі і пагутарыла з вернікамі. У раніцу на вадохрыша слупок термометра застыў на адзнацы ў мінус 18. За апошнія гады многія і забылі, што значыць мёрзнуць у зімку. Сёлета гісторыя іншая. Хаця і ненадоўга, як бачна па прагнозах сіноптыкаў. Але зараз на вадохрыша тэмпература проста ідэальна. Сонца свеціць, снег рыпіць пад нагамі, і праваслаўныя вернікі спяшаюцца ў храмы, каб набраць святой вады. А палове 11 гадзіна ад Петрапаўлаўскага кафедральнага сабора ў бок кіеўскага спуску рушыць хрэсны ход. Яго ўзначальвае архіепіскап гомельскі і жлобінскі Сцяфан, духавенства, а затым чарада вернікаў. Ліх вадохрышча ці богаяўлення – вялікі дзень. У хрысціянскай культуры разам з вялікнем гэта самае старажытнае свята. Яно звязанае з евангельскай падзеяй, хрышчэннем Іоанном Прадцечы Ісуса Хрыста ў рацэ Іардан. Благополучие, мирного неба над нашай белай Руссю. Пасля хрэснага ходу ідзем да купелі гутарыць з вернікамі, якія вадохрышча адзначаюць па ўсіх канонах. Для многіх абрад калядных купанняў першы, і людзі напоўнены абсалютна новымі для сябе пачуццямі і эмоцыямі. Нехта верны гэтай традыцыі 10-годзямі і не ўяўляе вадохрышча без малітвы ў святой купелі. Хамельчані кажуць, што гэта дае сілы і ўмацоўвае не толькі цела, але ў першую чаргу дух. Хорошае ощущение, хорошо, лучше, чем в том году. Настоящие крещенские морозы сегодня. Да, да. Это хорошо. Нет, всем, всех с праздником, здоровья, всего-всего хорошего. Идешь, когда крестный ход, вот чувствуется благодать Божья. Всех поздравляю, великий праздник, жалею только об одну, почему не выходной? Я, естественно, себя заряжаю морально. Перед тем, как я хожу, окунаюсь, я заряжаюсь морально. Сначала иду в церковь, молюсь Богу, ставлю свечки, а потом, естественно, иду окунаться. Вот поэтому всем желаю здоровья, крепкого и добра. Первый раз, да. Как? О, сильно, сильно, ой, хорошо. А повторите это хорошо в следующем году? Обязательно, уже теперь, да, теперь постоянно буду повторять. Кто сподвиг? Жена вот 7-й год ходит, и она сподвигла на это, что сегодня надо сходить, говорит, обязательно. Все, всех с наступающим праздником, то есть с напившим здоровья. Каб людзі больш упэўнена адчувалі сябе падчас выканання абраду, у купелі ўвесь час знаходзіцца вадалаз, а на беразе дзяжураць спецыялісты асводу. На адлегласці выцягнутай рукі стаіць карэта хуткай дапамогі. Падчас нашых здымак ніякіх непрыемных сітуацый, на шчасце, не было. После окунания, особенно если хороший мороз, как вот сегодня, то выходишь и чувствуешь какую-то легкость во всем организме и какое-то сам для себя что-то ты доказываешь, что ты можешь это сделать. Дарэчы, згодна евангельскому аповеду, после своего хрышения Иисус Христос накіраваўся у пустыню, каб у одиноте, молитве и посте подрыхтаваться до выканания миссии, з якой он пришел на землю. А для верников окунание у купель – это магчимость очиститься от грехов и зрабіць свои думки и помыслы больше светлыми. Марина Севрьянова, Сергей Камков, телерадиокомпания «Гомель».